Вітаю вас, гэта пара. Сёння хачу прагаварыць два аспекты. Першы, чаму Беларусь не застанецца выспай стабільнасці, хоць на гэта многія спадзяюцца, шмат водгукаў з Беларусі найперш, з Украіны, з Польшчы, што давядзеш да бяды сваімі вайсковымі сцэнарамі. Я-то да бяды не давяду, это просто вынікае з вайсковай логікі. Стабільна не будзе і, вобразна кажучы, самае цікавае і дынамічнае наперадзе. А другі аспект, я хочу вернуться до 2020 года, якія стратэгічныя памылкі былі зробленыя, і хто вінаваты ў палітычнай дэстабілізацыі, якая давяла да жудасных рэпрэсій і нападу на Украіну з беларускай тэрыторыі. Это вельмі важна асэнсаваць у перыяд, калі адкрыюцца, як кажуць, новыя вокны магчымасцяў. А першым я пачну, я хочу аддзячыць вам, гледачам, за рэакцыі пад нашымі відэа, за каментары, за тое, што праглядаеце яго да канца. Мы медыа без грошай. І адзіная наша матывацыя – это шырыць беларусацэнтрычны контент. І так працуюць алгарытмы Ютьюба, што вось гэтыя рэакцыі падчапляецца адно за другое. Это відэа распаўсюджваецца. Таму мы вельмі ўдзячныя, хто хоча зрабіць падказкі, не ў каментарах, а вось напісаць прыватны мэйл, то гэты мэйл у апісанні да гэтага відэа. 2020 год. Вы помніце гэты час, якая была надзея і ў што ўсё вылілася. А ўсё магло быць зусім іначай, калі б не былі зробленыя вот это тактычныя і стратэгічныя памылкі, якія дорага каштавалі Беларусі. Я пачну з храналогіі. Напрыканцы 2019 года, напэўна, вы помніце, Путін пачаў націскаць на Лукашэнку з паглыбленай інтэграцыяй. Стратэгічная мэта была ўзяць беларускі балкон пад поўны кантроль, таму што тады ўжо выглядае, яны планавалі наступ на Украіну, планавалі Кіеў узяць за 3 дні з тэрыторыі Беларусі. Без дэстабілізацыі, канешне, ім бы не дазволілі гэтага зрабіць. Ну і, магчыма, там вот нейкія правакацыі датычна Балтыі і гэтак далей. Лукашенко упіраўся, сітуацыя была напружаная, быў канфлікт. Канфлікт разагрэла эпідэмія ковіда. Вы помніце, што Лукашенко быў адзін з гэтых вось былых рэспублік СССР, хто на 9 траўня правёў парад. Канешне, пасля такіх выхадак, меліся быць наступствы. Помста з боку Расіі за такія выхадкі. Ну і ўвогуле, як Лукашенко паставіўся да беларускага народа тады, вы помніце, што ковіда няма, што там гарэлкай лечыцца, хоць самому, як аказалася, шпілілі прышчэпкі. Вось такая яна шчырасць Лукашэнкі. Стаўленне да людзей як да маргіналаў і да плебса. Вось у чым была праблема. А беларусы яны і іншыя. Беларускае грамадства – это мудрыя людзі, з пачуццём годнасці, як аказалася. І гэта стала для Лукашэнкі сюрпрызам. Сітуацыя нагняталася самім Лукашэнкам, а ў сэрцы людзей шырылася крыўда. І вось травень месяц 2020 года на авансцэну выходзяць перспектыўныя канкурэнты Лукашэнку. Спачатку, это, я нагадаю, быў Валер Цапкала. Я так разумею, гэта вудачка была накіраваная на номенклатуру. Потым з'яўляецца Віктар Бабарыка. Вельмі папулярны чалавек у асяроддзях грамадзянскай супольнасці. Вудачка была кінутая ў бок буржуа розных узроўняў і людзей, якія дзесьці ў душы марылі пра перамены ў Беларусі, пра дынаміку, пра заходнюю Беларусь. Ну і з'яўляецца Сяргей Ціханоўскі, надзвычай папулярны чалавек у асяроддзях, скажам так, простага народу, рэальна папулярны. Бачыце, пад усе мэтавыя групы былі закінутыя гэтыя вудачкі. Сёння называюць нават прозвішчы тых, хто як бы падштурхнуў Бабарыку ўдзельнічаць у гэтай перадвыбарчай гісторыі. Называюць прозвішча земляка Мешкова з Газпрама. І нават Дмітрыя Медведзева, які нібыта на навагоднім карпаратыве з 19 на 20 год прапанаваў, што вось Віктар, давай, ідзі рабі гісторыю. Пры гэтым я хочу падкрэсліць, я, канешне, не думаю, што Ціханоўскі і Бабарыка былі там агентамі ФСБ, якія выконвалі нейкую замову. Лічу, што іх скарысталі для дэстабілізацыі. Вось такая была сітуацыя. Вы самі помніце, што Лукашенко хутка адрэагаваў. Амаль што ўсе названыя людзі апынуліся ў вязніцы, таксама Павел Северынец, Мікола Статкевіч, такія валявыя людзі, якія маглі
скажем так, у момент X повесьте беларускі народ на рашучае дзеянне. Но і тады сітуацыя не падавалася нейкай крытычнай. Нават што вот з'явілася Святлана Ціхановская, ну, калі ёй не кіравалі, то, канешне, трэба прызнаць, праявіла мужнасць, таму што павінна была асэнсоўваць наступствы свайго гэтага рашэння. Ну, канешне, людзі галасавалі за Ціхановскую. І самыя галоўныя стратэгічныя памылкі. Тады ж падавалася, што Лукашенко неяк мудра спрацуе, так, што вось гэтыя выбары, што там хаця б прынамсі напішуць нейкі, ну, не блізкі да рэчаіснасці, а нейкі кампрамісны працэнт, якіх-небудзь там 59 на карысць Лукашэнкі. Ну, паглядзіце, ну да, канкурэнты ў мяне з'явіліся. Ну, вось у вас ёсць магчымасць цягам 5 год, ну, там павялічыць сваю палітычную вагу. Не, гэтага не было зроблена. Зноў-такі плявок у сэрца беларусаў, разумных людзей, таму што людзі разумелі, і нават была сацыялогія, што это проста здзек, это адкрытая хлусня, зневажлівая. І зноўку у сэрцах людзей шырылася крыўда за такія паводзіны. Ну і самая галоўная памылка гэта вось гэта чалавека-ненавісніцтва Лукашэнкі, вось гэты паслявыбарчы гвалт. Таму што сотні тысяч людзей выйшлі пратэставаць не столькі пасля выбараў, абураныя вынікамі выбараў, а супраць паслявыбарчага гвалту. Калі ў тым ліку выпадковых людзей абсалютна лавілі на вуліцах, ламалі косткі, адбівалі ўнутраныя органы, праявілі проста гвалт над грамадствам, вось што выклікала палітычны крызіс і дэстабілізацыю ў Беларусі. А далей вы помніце, перапалоханы Лукашенко на сустрэчы з Пуціным у Сочы, Пуцін памагі, глядзеў на яго, як гэта пёс-умка. Вось тады ён, у прынцыпе, і здаў беларускі плацдарм, а расейцы яны, ну, ажыццявілі свае стратэгічныя мэты, взялі Беларусь пад кантроль і пачалі рыхтаваць да вайны. І наступствы нас яшчэ чакаюць наперадзе. Ну і напішыце, калі ласка, ў каментарах, хто тут вінаваты. Это Брюссель вінаваты, Вашынгтон, Кремль вінаваты. Вінаваты, канешне, Кремль. Але Лукашенко дыктатар. В прынцыпе, ён мог кантраляваць эту сітуацыю, кіраваць гэтай сітуацыяй. І калі б ён не зрабіў гэтых памылак, усяго гэтага бы не адбылося. Таму вінаваты асабіста Лукашенко. Мала таго, што ён здзейсніў злачынствы перад чалавечнасцю, дык ён яшчэ і, в прынцыпе, пралічыўся вельмі моцна, зрабіў стратэгічныя памылкі, ну, якія проста зэдлік падбілі пад ім самім і падставіў усю краіну пад велічэзную рызыку. Праўда, сёння некаторыя дзеячы з 20-го года, якія там асабістыя ворагі Лукашэнкі, можна сказаць, мяняюць рыторыку, што там Лукашэнку можна зразумець, гісторыя рассудзіць. І днямі я размаўляў для рацыі, поўная версія гэтага інтэрв'ю ў апісанні да гэтага відэа, з Александрам Апейкіным, выканаўчым дырэктарам Фонда спартовай салідарнасці. І вось як ён пераасэнсаваў сітуацыю 20-го года. Паслухайце некаторыя аргументы. Тут трэба, мне здаецца, разважаць у больш такіх гістарычных катэгорыях, да? Бо так, ёсць, канешне, натуральна, ўнутраныя праблемы, але калі мы ставім прыярытэтам на сённяшні момант захавання беларускай дзяржаўнасці, а я неаднойчы казаў, што якраз такі незалежнасць Беларусі з'яўляецца галоўным прыярытэтам беларускай нацыі увогуле. Галоўным прыярытэтам. І калі ў сённяшніх такіх складаных геапалітычных умовах, а калі мы прааналізуем усё тое, што адбывалася там, мовна кажучы, нават там з 90-х гадоў па сённяшні дзень, там перыяд 20-х годаў, гэта ўсё ж такі былі складаныя геапалітычныя умовы. І калі на сённяшні дзень мы ўсё ж такі канстатуем, што Беларусь як незалежная дзяржава захавалася, Беларусь што бы там ні казалі, Беларусь захавала свае незалежныя дзяржаўныя інстытуты, беларуская нацыя захавалася і ў прынцыпе не знікне, гэта вельмі важна, што беларуская нацыя не знікла ў такі складаны перыяд, то ў прынцыпе у гістарычным маштабе сённяшнія ўнутраныя праблемы, яны не з'яўляюцца такімі вырашальнымі. Ну а што, без Лукашэнкі беларуская незалежнасць і суверэнітэт, это што, немагчыма? Ты не лічыш, што наадварот, это той фактар, які нам это замінае будаваць? А хто ў Беларусі знішчае беларускую мову? Будем так казаць. Хто ў Беларусі мне забараняў размаўляць па-беларуску? До 20-го года
Ніхто не забараняў, а сёння пришел цябе на могуць першы пасадзіць за пост, беларускую мову. Людзі баяцца словаў упіхнуць па-беларуску, таму што гэта атаясамляецца з тым, што ты дзеяч апазіцыі, цябе проста кінуць у вязніцу і все, і там можна згнісці. это уже такое перабольшванне. Ну тут я кажу, тут трэба як бы шукаць некаторыя прычыны не толькі як бы у Лукашэнку, там і ў сістэме. Трэба шукаць як бы некаторыя прычыны таксама у як бы у самой беларускай нацыі. Яна ўвогуле не ідэальная. Мне здаецца, мы як бы збольшага маем такое памылковае меркаванне ад беларусаў. Разумееш, тут трэба разбірацца ўвогуле з беларускім грамадствам як бы ў цэлым. Такіх людзей як мы гэта адсоткі, разумееш, гэта ну гэта працэнты людзей. Это проценты людей. И якая вялікая памылка была ў 2020 годзе, што людзям навязалі наратыў, што нас большасць, нас не большасць. І то трэба гэта прызнаваць, нас не большасць. Нас, людзей з такой актыўнай грамадскай нацыянальнай пазіцыяй, нас абсалютная меншасць. Людзей з актыўнай грамадскай пазіцыяй абсалютная меншасць абсалютна ў любой краіне. А давай все-таки не будзем забываць, як у 2020 годзе на нашых вачах у Менску 16 жніўня 2020 года выходзілі ну, сотні тысяч людзей, неймаверна. То бок у Польшы такіх маніфестацый з такой колькасцю, так вот, калі паглядзець на вока, перад выбарамі ў свабоднай краіне я не бачыў. А таксама, ведаеш, з такога нашага адсотку таких людзей з актыўнай грамадзянскай пазіцыяй, ну вот Павел Белаус быў такім актыўным дзеячом, так, спрабаваў пашыраць беларушчыну вельмі паспяхова, чырвона-белы сцяг, но сапраўды на многіх паўплываў. Колькі там 16 год яму, здаецца, за гэта далі. Это палітычная барацьба. І я магу вось ну, такую даволі рэзкую такую рэч скажу. Але я у прынцыпе упэўнены, што ну амаль што кожны палітык, нават самы ліберальны і дэмакратычны, які б апынуўся у 90-х годах на месцы Александра Лукашэнкі, ён у прынцыпе рабіў бы прыблізна тое ж самае. Прыблізна тое ж самае рабіў бы. Бо ён бы апынуўся ў такіх жа геапалітычных умовах, бо ён бы апынуўся ў такіх самых эканамічных умовах, бо ён апынуўся ў тым же самым грамадстве. Грамадства такое, разумееце, это не тое, што там вось адзіны палітык ён навязвае волю. Александр Лукашенко ён таксама прыстасоўваецца да грамадства. Ну і я прашу ад вас рэакцыі. Хто мае рацыю? Я, калі кажу, што Лукашенко здзейсніў злачынствы перад чалавечнасцю, здаў Беларусь ворагу геапалітычнаму, я нават так скажу, калі сыходзіць з усёй беларускай гісторыі. Ну і ўвогуле здзейсніў сур'ёзныя памылкі падчас этой выбарчай кампаніі 2020 года, якія прывялі да дэстабілізацыі. Ну ці маладзец Лукашенко, магчыма, гісторыя яго яшчэ пазітыўным дзеячом ён застанецца. Напішыце, калі ласка, мне цікава пачытаць вашыя каментары. Ну, што тычыцца Лукашэнкі, што я яго асабіста ва ўсім абвінавачваю, гутарка ж не толькі на выбары. Цягам усяго свайго так званага прэзідэнцтва, дыктатуры насамрэч, ён не зрабіў стаўку на прыватную ініцыятыву беларусаў, так, на гарманічнае развіццё эканомікі, а стаўку зрабіў на расійскія энерганосьбіты. Такі, ведаеце, бандыцкая логіка, такі бізнесок на энергарэсурсах, лёгкія грошы, ну за это ж таксама трэба плаціць. І Лукашенко плаціў. І плаціў русіфікацыяй Беларусі. І Беларусь просто зрусіфікаваная. Вы сёння пачытайце дзяржаўнае медыа, там жа ж слова няма па-беларуску. Это ж праблема ў Менску аддаць дзіця ў беларускамоўны садок, некаторым трэба за 40 кіламетраў вазіць, так, ці беларускамоўную школу. Зрусіфікавалі краіну, ну а народ з нацыянальнай свядомасцю, у яго зусім іншая матывацыя, так, для ажыццяўлення мэтаў, чым у народа чарка-шкварачнікаў. Хоць беларусы ў чарка-шкварачнікаў не пераўтварыліся. Разумныя людзі, так, якія все-таки падсвядома разумелі, як што трэба рабіць. І беларушчыну ў беларусах забіць не змаглі, але Лукашенко вёў да гэтага метадычна. І тут Александр Апейкін са мной не згодны. Паслухайце аргументы. А што значыць дапусціў? Што значыць дапусціў? Беларусь была па сутнасці акупаванай. Што значыць дапусціў? Вось Лукашенко метадычна з 90-х год да этой сітуацыі даводзіў, здаючы беларускі суверэнітэт за нафту. А што значыць здаючы беларускі суверэнітэт? Якім чынам беларускі суверэнітэт здадзен? Якім чынам беларускі суверэнітэт адрозніваецца ад суверэнітэту Арменіі, там, Грузіі, напрыклад, Казахстана? Чым адрозніваецца ад суверэнітэту Літвы, напрыклад?
дзе таксама ёсць там базы НАТО, умоўна кажучы, ці Польшчы. Чым гэта адрозніваецца? Просто патлумач мне, як чалавеку з паліталагічнай адукацыяй. Ну, якая розніца? Ну, это просто, гэта якраз такі ёсць наратывы, да, што вось беларускі суверэнітэт быў здадзены. У яго выбару не было. Тым больш мы выдатна ведаем, якія падзеі адбываліся ў 2020 годзе, якімі яны былі інспіраваны і для чаго. У яго не было выбару ў 90-х годах падпісваць саюзную дамову, ты хочаш сказаць? І павесці краіну іншым шляхам і беларушчыну развіваць, замест таго, каб краіну русіфікаваць. Яе падпісаць. Давай так, а чаму ён не павінен быў яе падпісаць? Чаму? Ну, А для таго, каб не ўцягваць Беларусь, разумееш, у 90-х годах у гульню з беларускім суверэнітэтам і не падсаджвацца на расійскую нафту. Адныя краіны падпісывалі адныя дамовы, да, інтэграцыйныя, іншыя краіны падпісвалі іншыя інтэграцыйныя дамовы. Калі мы кажам пра нацыянальныя інтарэсы Беларусі, да, я там з кімсьці спрачаўся, адным з нацыянальных інтарэсаў Беларусі быў названы якраз такі эканамічны дабрабыт. Так от, калі мы кажам пра эканамічны дабрабыт, то вось якраз такі гэты дабрабыт, якімі мы як бы мелі ў нулявых, там у 10-х годах, ён і быў пабудаваны якраз такі за кошт таго, што Беларусь як бы мала вось гэтай інтэграцыйнай адносіны. Напішыце, калі ласка, ў каментарах, хто з нас мае рацыю. Я, што лічу, што Лукашенко ўсю дарогу свайго прэзідэнцтва знішчаў беларускія суверэнітэты незалежнасці, здаваў нас Расіі, ці Александр Апейкін, які лічыць, што Лукашенко дзейнічаў у нацыянальных інтарэсах Беларусі. Я не ведаю, можа я памыляюся, можа я ўжо здурнеў, таму мне цікавае вашае меркаванне. І калі з'явіцца акно магчымасцяў у Беларусі, трэба адэкватна, нельга патрапіцца вось на гэту вуду, што Лукашенко хорошы, давайце далей з ім працягваць, так? Альбо з дзеячамі рэжыма, якія знішчалі, давялі да дэмаграфічнай катастрофы, а зараз вось з вамі зноў мір і любоў. Увогуле, для чаго я пра ўсё гэта гавару? Таму што я перакананы, што пасля выбараў Пуціна 17 сакавіка сітуацыя будзе рабіцца ўсё больш дынамічнай. І стабільнасці на гэтай беларускай выспе яе не будзе і не можа быць. Я згодны з аналітыкам і доктарам гісторыі Фельштінскім, што атрымаўшы поўны кантроль над беларускім балконам, расейцы не могуць не выкарыстаць нашу тэрыторыю для правакацый. Таму што вось ты маеш выхад на Балтыю, выхад на Польшу, выхад на Украіну, можаш атакаваць, Кіеў блізка. Немагчыма это не скарыстаць. І Пуцін, Патрушаў, тыя, хто служаць ім у Беларусі, вось гэтыя Хрэнін, Вальфовіч, гэтыя сілавікі, я ўпэўнены, што ўжо ёсць канкрэтныя планы на вельмі падступныя рэчы. Напэўна, все будзе пачынацца з такіх гібридных правакацый. Это не будзе буйнамаштабна, але будзе разгарацца. І рана ці позна Захад таксама зразумее актуальнасць беларускага балкона. І все, разумееце, падчас вайны Беларусь па цэнтры. Вось такая сітуацыя. І Пуцін, Расія, яны будуць дзейнічаць зараз. Пакуль яны-то ўжо раскруцілі свой вайсково-прамысловы комплекс, эканоміка працуе на вайну, яны не будуць спыняцца. А ў Еўропе не раскруцілі, яны з Расіяй гандляваць, працягваюць, яны на нешта спадзяюцца, яны спяць летаргічным сном. І вось гэта і ў ЗША гэтыя выбары, это азначае, што рашучых дзеянняў не будзе до конца года, як мінімум до конца года, а можа там і далей. І вот этот час для падступных рэчаў, а падступныя рэчы з тэрыторыі Беларусі, каб у выпадку чаго вінаваты Лукашенко і беларусы, і прылецела ў Беларусь, і Беларусь можна вайной перапахаць, а Крэмль будзе стаяць як бы і ні пры чым. Вось у чым вялікая небяспека. І менавіта пасля вот гэтых выбараў, калі там не здарыцца дэстабілізацыі, ці правільна казаць перавыбараў Пуціна, настане вельмі рызыкоўны для Беларусі час, і калі шчыра я не бачу магчымасцяў пры ўсіх названых фактарах, што у Беларусі захаваецца стагнацыя і все будзе стабільна. Я разумею, што сёння ўзровень жыцця як бы нармальны, у параўнанні там з 2020 годам горш не стала, так не будзе вечна працягвацца, таму што занадта спакуслівая эта тэрыторыя Беларусі, занадта гэта важнае месца на зямлі, это не Швейцарыя, там нейтральны статус і гэтак далей. Это просто скрыжаванне ўсіх дарог.
І, на жаль, у сённяшнія дні вайсковых дарог, хачу памыляцца, але я перакананы, што дынаміка пачнецца, но разам з тым вайсковая небяспека, створыць шансы для Беларусі да нейкіх станоўчых пераўтварэнняў, таму беражыце сябе, давайте сачыць за сітуацыяй, пара.